Усім привітання. Ба-ба-ба, усім привітання. Катя, ти чого? Ти навіть повітатися як слід не можеш. Я не можу. А хто? Відомо ти. Ну, давай, повітайся ти. Поглядім, як гэта ти робиш. І повітаюся. Доброго ранку усім. Ой, мяу-мяу-мяу. Доброго ранку, мяу-мяу-мяу. Усьо, Лесик, хопить. Можеш далі не протягувати. Лепш за усіх вітаюся я і кропка. Яка ще кропка? Лепш за мене ніхто повітатися не може. Ви гэта чули? Давайте хутчэй адсюль гэтага Лесика выганем. Іди. Ти що робиш? Мене діти чекали. Яны мне сустрэчу призначили. Сустрэчу табе. А мне? І табе так само. Тільки ти чомусь сваришся і не хочеш самую веселую программу вести. Я якраз хочу, а ты мне перешкоджаешь. Усё не так. Гэта ты мне перешкоджаешь. Усім салют. Прибачте, затримався. Ой, Ванечка, привітання. А що ти нам приніс? Листи від наших глядачів. По конвертах бачу, що там малюнки. Правильно здогадався. Гэта адказы на пытанне пра любімую пару года. Хутка год скончыцца, і мы можам узгадаць самыя любімыя яго моманты. Так і зробім. Толькі спачатку давайте мультфільм паглядзім. Таких ярких колеров настрой так само разнокольоровым становится. И у меня так само. Глядачи нам дослали малюнки со своей любимой порой года. А некоторые намалявали не один, а нават некалькі малюнкаў. Так зрабіла Вера Зубарова. Дзяўчынка піша, што ёй 8 гадоў і жыве яна ў горадзе Крычаве. Я так люблю осень, рассказывая нам Вера. Тому вырашила яе намаляваць і падарыць вам восеньскі букет. Дякуй табе, Верочка. І я таксама люблю восенню збіраць самыя прыгожыя лісты для свайго гербарыя. О, у цябе гербарый ёсць, Лесічак, а у мяне няма. Таму я возьму малюнак Веры і павешу на сцяну ў сваім пакоі. Думаю, Вера будзе вельмі прыемна, калі менавіта яе малюнак упрыгожыць твой, Кася, пакойчык. А я пропоную зробить кольоровую выставу под назвой «Моя любимая пора» и на самом бачном месте разместить малюнок нашей доброй знакомой с фан-клуба «Доброранка». Это ты про кого? Про Полину Раевскую. Вось яе прыгожы малюнак. И послухайте, какие комментарии до яго дала дзяўчынка. Калі зимой будет холодно, можно поглядеть на картину, и на душе станет тепло, и з'явится восеньский настрой. А мы жадаем Полине самых веселых каникулов и цудоўнага настрою на увесь год. Трэба хутенько проверить и электронную пошту Доброранка. Может, и там малюнки от наших любимых глядачов. Трымай, калі ласка. О, так я и думал. По электронной почте мы знов атрымалі ліст ад наших добрых знаёмых братоў Кур'яновічаў, Кірыла і Мірослава. Хлопчики пишут про свои любимые занятки. Это и плавание, и спевы, и компьютерные гульни. Але самым любимым их заняткам яны лічаць прагляд праграмы «Доброранак». Дякуй вам, хлопчики. Глядзіце! Тут яшчэ і фотографии, і малюнак з восеньскім букетом. Прыгожы. Усе, хто постараўся і даслаў нам свае лісты і малюнкі, як заўсёды атрымаюць ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікія падарункі. Так што чакайце бандероляў, сябры. А я придумал новый конкурс для наших глядачоў. Абвяшчай хутчэй. Дзяўчынкі і хлопчыкі, намалюйце, калі ласка, свае зімовыя канікулы. Нарэшце Лесік прапанаваў нешта дзейнае. А
Адресы наши памятаете? 220 807, город Минск, вулиця Макаёнка, 9, програма «Добрарана». Ці можна скарыстацца электронным адрасам? Яго вы зараз бачыце на сваіх экранах. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Кася, ти чого? Які ти нездагадлівий, Лесік. Ваня, чому Кася почала гавкать? Здається, яна до новогоднього свята рихтується. Я її у костюмі принцеси уявляю, ці пригожі сняжинки, але ніяк не у образі собачки. Няўжо ў мяне не вельмі прыгожа сабачка атрымліваецца? Атрымліваецца, але ўсё гэта не вельмі звычна. Мне здаецца, што на новогоднім свяце Кася вырашыла быць у цэнтры ўвагі. У цэнтры ўвагі заўсёды дзядуля Мароз і Снягурачка. І Кася! Бо сімвалам надыходзячага года якраз з'яўляецца сабака. Ой, і праўда! Я пра гэта чуў, толькі забыўся. Ой, дарэчы, як заўсёды. А ты, Ванечка, малайчына, усё правільна разгадаў. Я вырашыла быць самай прыгожай гераіняй на навагоднім бале, сімвалам надыходзячага года. Лесік, а мы з тобой якія касцюмы выберам? Часу засталося мала. Паспрабуйце адшукаць што-небудзь арыгінальнае. Толькі наўрад ці у вас атрымаецца. Нам трэба добра пастарацца. Мы, хлопцы, разумныя і добра ў камп'ютары разбіраемся. У нас усё атрымаецца. Разбірайцеся, разбірайцеся. А я з гледачамі пакуль мультфільм пагляджу. Кася, як тобі наші вобрази? Піраты? Яны самыя. Ніхто вас у такіх касцюмах не пусціць. Гэта яшчэ чаму? Мне здаецца, што нашыя касцюмы вельмі добра падыходзяць да любога свята. Мы з Ванем яшчэ і з песню сапраўдных піратаў вывучым. І нават танец. Йо-хо-хо, Лесік. Оу, карамба, Ваня! Йо-хо-хо, хлопчыкі, і нават карамба. Толькі вы ў такіх касцюмах перапужаеце ўсіх дзяцей каля ёлкі і нават Снягурачку. Мы перапужаем? Та мы самыя добрыя піраты. Мы нікога не пужаем і нічога не адбіраем. Быць такога не можа. Можа. Мы знаходзім скарбы і дзелімся імі з усімі. Каго сустрэнем? І са мной? Вядома. Частуйся, калі ласка. Гэта ўсё мне? Табе. Дзякуй. І гэта таксама табе. Для наваходняга балю можа спатрэбіцца. Якія упрыгажэнні. Цяпер я не ведаю, у якім вобразе на бал ісці. Ці сімвалам года быць, ці прынцэса. Кася, а ва ўнучкі дзядулі Мароза ты запісацца не жадаеш? Быць Снягурачкай? А што? У мяне цудоўна можа атрымацца, правда? Праўда. Галоўнае, як мага больш вясёлых песень вывучыць і зімовых конкурсаў знайсці. Часу вельмі мала. Навагоднія балі вось-вось пачнуцца. Ты не засмучайся, мы табе дапаможам. Дапаможаце? А вы не жартуеце? Кася, ты забылася, што мы самыя лепшыя твае сябры. І таму дапаможам табе падрыхтаваць самае вясёлае навагодняе свята. Ой, дзякуй. Дзяўчынкі і хлопчыкі, можа, мы і на ваша свята завітаем? Спадзяемся, што ў новым годзе сяброў Добраранка стане яшчэ больш. Цудоўных усім канікул, вясёлага свята! І да хуткай сустрэчы зранку у нашым Добраранку! Усе глядзіце калыханку. З мішкам Тотом, Ліскай Янкай. раз, два, три, чатыры, пять. Гэй, сябры, хутчэй гуляць. У вандроўку, калі ласка. А яшчэ раскажам. Сны чароўныя згатуем. І ад суму уратуем. Вельмі вас чакаем. Кожны вечар сустракаем.